Добрый дзень у хату, мяне клічуць Андрэй, мы спрабуем даехаць з Варшавы да Рыгі аўтаспынам. Але пра ўсё па чарзе. Гэты праект вельмі доўга круціўся ў маёй галаве, і вось нарэшце мы з Язэпам. Язэп — гэта дрон-сябр, пра якога яшчэ паразмаўляем асобна. Мы рушым у невядомае. Маючы ў кішэні $200, і калі верыць афіцыйнай статыстыцы, гэта нават меней, чым палова беларускага заробка. Але не пра гэта. Спадзяюся, усе глядзелі фільм «Загрукацца да нябёсаў», калі не, выключыце гук, калі ласка, на некалькі секунд. Дык вось, я хачу паказаць свайму сябру мора. Таму што ўсе павінны хоць раз у жыцці пабачыць мора. І, спадзяюся, ніхто не памрэць напрыканцы. Можа, хтосьці задаецца пытаннем: дык чаму ты, Андруша, не паехаў, напрыклад, у Гданьск? Сеў бы сабе на электрычку і спакойна даехаў, а прэшся невядома куды. Што магу на гэта адказаць? Толькі тое, што гэта была б ні халера не вандроўка, і там не было б ніякіх прыгод. На што мы з Язэпам вельмі спадзяёмся. І маю надзею, вы таксама. Што магу сказаць? Прыгоды пачаліся з першага моманту, калі я толькі выйшаў. Выйшаў, расставіў сваю трыногу за 20 злотых, і яна ўжо крыху разламалась. Але паглядзім, што будзе далей. Ідём лавіць машыну. Па плане мы яшчэ павінны заехаць у Вільню, таму ў меня крышачку змяніўся надпіс на шыльдзе. Вось, і павінен вам сказаць, ёсць хваляванне. Таму што наслухаўся гісторыі, што не вельмі любяць браць людзей тут з сабой у падарожжы. Але зараз мы гэта спраўдзім. І тут трынога зламалася канчаткова. Добра, што побач была запраўка, а там была ізалента, ну і яшчэ і хот-дог. І давайце з вамі пагуляем у гульню. Якая машына спыніцца і возьме мяне? Я стаўлю на 55-ю, а вы? Пасля сотай машыны я ўжо перастаў лічыць і вырашыў, што прыйшоў час штосьці змяняць. Мяне ў прыпынак. Будем спрабаваць. І вось нарэшце першая машына і вельмі прыемны кіроўца. Często biorę ludzi z racji tego, że mnóstwo ciekawych ludzi spotkałem, biorąc z różnych stron świata. Na stopa jeździ mnóstwo ludzi, szczególnie w wakacje i szczególnie młodych. Jak można z nimi porozmawiać o tym właśnie, gdzie byli, co robili. A różne miałem ciekawe rzeczy, jednego nawet musiałem wysadzić. Kiedyś wyglądał jak Jezus. W todze, w sznurkach, w broda zarośnięty. W Augustowie stał, jechał do Warszawy. Zatrzymałem się, go wziąłem, mówię: Jezus. No Jezus, wyglądał jak Jezus. Ale jak wsiadł do samochodu, tak cuchnął, bo się potem okazało, nie mył się miesiąc czasu. I musiałem go oszukać, że weź tu wysiądź, ja pojadę, zaraz przyjadę, bo nie mogłem wytrzymać. Więc powiem, a był Szwajcarem. Ja bardziej chciałem być pilotem, z takiego myśliwcami latać, nie? Się nie dostałem ze względów zdrowotnych, było mi wszystko jedno i rodzice mówią: to zostań leśnikiem. Ale mogę być leśnikiem, jak chcecie. Добрый дзень у хату. На гадзінніку 16:55 па Варшаве. Мы з Язэпам ужо праехалі першыя 100 кіlometrаў.
Я насамрэч думаў, што прыйдзецца мне дадому ісці. Былі такія адчуванні, што ўсё, ну вось ніхто. Але чамусьці адзін мужчына спыніўся, распавёў гісторыі і завёз да кукурузнага поля. Да кукурузнага поля і сказаў, тут будзе добра. Што? Я яму веру. Паспрабуем, як будзе далей. Паспрабуем. Калі я шукаў швыдру заплечніку і не глядзеў на дарогу, адна машына праехала, спынілася. Кіроўца ўключыў заднюю, пад'ехаў да прыпынку і сказаў: «Сядай». І па дарозе мы слухалі НРМ. Souvenirs d'enfance, oh, il y en a eu plusieurs, mais bon, on essaye de rester cohérent et on essaye d'avoir une vie un petit peu plus sympa. L'enfance était sympa, on en a eu une. J'ai 57 ans aujourd'hui et j'ai eu une belle enfance, effectivement. Maintenant. See, 142 motherfucker, that's fucking good. 142, Jesus. In French is 210. 210? 210. And how much is this one? 148. I'm gonna turn around, motherfucker, and I'm gonna do the other one. Yeah, I'm gonna turn around. Maybe it's cheaper somewhere else, but yeah, fuck it, mate. Yeah, fuck off. Ну, добрый вечер у хату. Мы у Каўнасе. Чорт падзяры. І што? Рубрика «Хвилька на рефлексію». На гадзінніку 23:23. Мы знаходзімся ў Каўнасе. Язэп яшчэ жывы. Калі цалкам казаць пра дзень, гэта было вельмі цікава. Ад пачатку, калі думаю, што можа трэба вяртацца ўжо дадому і ехаць заўтра, да таго, як едзеш, слухаеш НРМ, потым сустракаеш француза і неяк все складваецца. Ну что, добраныш? Калі вы яшчэ не выключылі гэта відэо і ўжо плануеце яго выключаць менавіта на гэтым моманце, думаеце: Андрэй, едзьце са сваім язэпам, ну, зразумелі, так? Калі ласка, напішыце, чаго вам не хапала, чаго не хапіла, чаго можна дадаць, што можна зрабіць інакш. Мы ж з язэпам. Вы, я ведаю, ведаеце, а мы з язэпам яшчэ толькі вучымся. А пакуль вы пішаце свае парады, я спадзяюся, вы пішаце. Напишите, калі ласка, у каментарах свои парады, потому что нам патрэбна. Мы пойдем у город. Ад гэтага горада вельмі дзіўнае ўражанне, як быццам барысаў далучылі да еўразвяза, але на развіццё грошай яшчэ не далі.
А можа, я не там гляджу, не ведаю. Карацей, пайду лепей у краму. Значится, отдал я 4,66. За что? За холодничок. Сонненько просто трэба уже холодничок. 2 круассаны. Один звычайны, другі з карамелю. Цяжка жыць без круассану. Так, пчела тихо. Сырок з варонай. Смачныя сыркі з варонай, вам хочу сказаць. Калі будете тут, ці дзесьці яшчэ пабачыце такі, бярыце. Ну что, смачно есть. Такія справы, карацей. Язэп мне кажа, ніколі не ездзіў цягніком. Я кажу, Язэп, ну ты што, не ездзіў, поедем. Таму мы зараз стаім перад чыгуначным вакзалам. Набыў сабе квіточак ужо, яксьці там праз тэлефон, 10 евро. Вось, Язэпу не трэба, ён яшчэ маленькі. І паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Грошы яшчэ ёсць, здаецца, яшчэ ёсць. Едзем. Прайшло 25 гадзін. І вось мы тут. Думаю, шмат для каго гэта быў першы горад еўразвяза. І я тут не стаў выключэннем. Здаецца, мне было гады 22, я вучыўся ў акадэміі мастацтваў і далей, чым Магілёў не выязджаў. І вось Вільня. Я глядзеў на ўсё з зачыненым ратом і спрабаваў як мага болей заставіць у сябе ў галаве і страўніку. Была восень, ішоў дождж, і гэта несканчаемая прыгажосць, якая ціснула з усіх бакоў. Але прыгажосць не корміць, таму... Расей набыў сабе дранічкі у карчме. Зараз будзем спрабаваць. Кож драніку. Дудум. Добрый вечар. На хвале радыё Вільня. І сёння мы разам з вамі лётаем сярод дзіцячых успамінаў. Калі мы з бацькам пайшлі пасля дзіцячага садку, ён пайшоў піць піва з сябрамі, а я пайшоў на Днепр, мне гадоў 5, мабыць. І тады быў ледаход, я стаяў, і гэтыя ільдзіны адпіхваў нагой, быў у гумавых ботах, адпіхваў, і адзін бот згубіў. Вось. І бацька мяне клікаў, я баяўся наверх ідці, там просто быў такі абрыў. І потым ён мяне кіламетры 3, мабыць, нёс на руках. Добрый дзень у хату. На гадзінніку 7. Былі ў мне план сустрэць світанне, але, як бачыце, я крышачку спазніўся. І пабачыў вось такую цукерку. Адразу, ведаеце, узгадалася, як у дзяцінстве цётка, нейкае дзіўнае гэта слова, конечно, больш цёця падабаецца, яна больш мягкая, але яна жывеце ў Вільні, і калі прыязджаў до нас дзесьці раз у год, штосьці такое, заўсёды прывозіла гэтыя цукеркі. І калі ты малы, не ведаю, як у вас,
для вось некое такое штосьці салодкае, еўрапейскае, смачнае. Паходзіўшы ў старым горадзе, мяне не пакідала пачуцце, што Вільня гэта такая Венецыя, толькі без вады. Не ведаю, з чым гэта звязана. Можа, з вузенькімі вулачкамі ці з вельмі эстэтычнымі крамамі, а можа, з-за колеру дахаў, невядома. А нам яшчэ засталося 2 прыпынкі, і мы рушым далей. Ведаеце, гэта як з грыбамі. Я пра секонд-хенд. Бывае, ідзеш у лес, і адзін за адным. І тут тое ж самае. Бывае, заходзіш у секонд-хенд, і вось уже ўсё. Всё уже. Узяў, пайшоў, набыў, а тут прыйшоў і зніжак няма, і рэчаў нешта класных няма. Карацей, ну неяк так. Таму зараз мы ідём дэгуставаць халаднічок, і пасля ўжо рушым, спрабуем рушыць дарогі. Это штосьці неверагоднае. Матко Боска. Что он с бабулюшки? Карацей, вы ведаеце, куды ісці. Карацей кажучы, мы ўжо дзесьці на краю Вільні. Далей там ўжо нічога няма. І зараз паспрабуем штосьці злавіць. Хочу вам сказаць, што рука і праз 5 хвілін уже зацікае. Ніхто не бярэць. Зараза. Кап тебе, людцы, мои дороженькие, што ж вы такое робіце, ну? Прайшло ўжо 2 гадзіны, самы час для парады з інтэрнэтам. Абіраць месца, дзе ездзе шмат машын. Ёсць. Устанавіць кантакт з кіроўцам вачыма. Ёсць. Апранайце яркае адзенне. Няма. Спрабаваць спыніць машыну ў зручным для кіроўца месцы. Ёсць. Вазьміце з сабой сябра. Няма. На гадзінніку 18 гадзін, як бы гэта ні гучала, і мы ўжо ў Паневіжысе. Як вы бачыце, не шмат людзей чамусьці едзе ў Рыгу ў аўторак. Не ведаю, чаму. Што здарылася, ніхто не хоча з'есці шпротаў? Чёрт позяры. Хотел очень побыть в Норвегии. Я как сам географ, мне как-то очень хотелось в Норвегии. Ну и поднялся там. За 10 месяцев заработал квартиру в Вильнюсе. Это было 5 лет тому назад. А потом развод, все потерял и хрен с ним.
пофиг эти деньги. Имел когда-то очень много денег, а сейчас нет. И как это, счастливее не стал от этих денег. Такая богатая страна, все деньги на вооружение. Что за хрень какая-то? Там смотришь, сколько там пенсии там получает. У нас ничего нет, только поля. Мы живем лучше. Почему? Карацей кажучи, здаецца, пайшоў пах Фореста Гампа. Дарыгі 10 гадзін. Пакуль ніхто не бярэць. Захад прыгожы. Краявіды таксама прыгожыя. Пакуль ідём. Ідём. На гадзінніку 22:17. Мы ў рызе. Мы ў рызе, чорт падзяры. Засталося што? Набыць протаў і з Язэпам да мора, паказаць гэтаму хлопцу пясок, салёную ваду. Але гэта ўжо не сёння. Гэта ўжо не сёння. А сёння ідзём адпачываць. Новы дзень, новыя магчымасці. Ідём глядзець, ідём спрабаваць, ідём адчуваць гэта ўсё. Як вы ўжо здагадаліся, шаноўнае гаспадарства, світанне мы, на жаль, не сустрэлі. Але будзе што рабіць у іншых гарадах, я вам хочу сказаць. Мая вам парада. Калі яшчэ ніколі не былі ў рызе, то не хадзіце ўвесь час у старой частцы. Прайдзіце метраў 500 ад яе перпендикулярна рацэ і вам адчыніцца зусім іншы горад. З дамамі-калодзежамі, з дротамі ў небе і утульнымі дварамі. Ну а мы з Язэпам рушым у бок базара. Мы с Язэпом крышечку походили, крышечку полетали, крышечку набыли и уже голодные. Ну, вы разумеете, треба идти спробовать холодник. Идем. Короче, не завожу я
адразу холодничок. І тому взяв борщ. Ну, що зробиш? Вельмі смачны халаднік за еўра 95 і яшчэ калі на тэрасе не будзе месяца, ідзіце на другі паверх. Здаецца, там заўсёды вольна і прыемны далягляд. Ну а мы рушым да мора. Ну што, Язэпка, уже чую гэтыя хвалі. Ідём. Слухайте, ну, что мне вам распавядать? Море есть море. Пясок есть пясок. Хочется подякаваць всем кіроўцам, якія мяне ўзялі. Наўрад ці яны гэта глядзяць і наўрад ці калісьці ў жыцці паглядзяць, але дзякую вам, што вы ёсць. О, ўсё ў пяску будзе, матко. Это просто нечто фантастичное. Корабель, Соник, хваль, ветер, теплыня. Что еще треба?